Алімпіядныя заданні накіраваны на праверку ведаў па тэмах, без якіх немагчымы фінансавыя паводзіны ў сучасным грамадстве. У тэставых заданнях пытанні па фарміраванні бюджэту, атрыманні крэдыта, а таксама падаткаабкладанні, інвестыцыям і не толькі. Заданні алімпіяды падрыхтаваны праўленнем Нацыянальнага банка Рэспублікі Беларусь па Брэсцкай вобласці. Наши дети достойно выступали на всех олимпиадах, на 5 этапах, которые проводились. Об этом говорят те награды, которые они заработали. 2 золотые, 2 серебряные, 1 бронзовая награда. Финансово грамотно сегодня и экономика, и банки стремительно во всех областях экономики, и все методы и операции совершенствуются. Поэтому, естественно, мы должны финансово готовить наше общество. За 60 хвілін удзельнікам неабходна адказаць на ўсе тэставыя заданні і даць разгорнуты адказ на адно творчае. Яно гаворыць самае цяжкае. Тут патрэбны сур'ёзны падыход, каб змястоўна выказаць думкі на такую тэму. Мы формируем этот тест, и мы предполагаем, что они должны знать ответы на все такие серьезные вопросы. И есть дети, которые отвечают практически на все вопросы. То есть мы каждый год видим, что больше появляется интереса у детей к получению таких несвойственных для школьной программы знаний. За плячыма ў гэтых юных фінансістаў школьны, а потым і раённы этапы алімпіяды. І толькі прызёры 3 першых месцаў раённых этапаў прыехалі змагацца на абласным у надзеі прадэманстраваць свае эканамічныя веды і на рэспубліканскім. Усе з пэўным багажом ведаў, які кожны назапашваў па-свойму. Финансы – это очень интересно для меня, вся тема с финансами интересна. Я готовился, используя финансовый портал «Финансовая грамотность». Я перечитывал много налогообложения и также вклады, расчеты вкладов, формулы кредитов и все это. Пераможцы прадставяць нашу вобласць на рэспубліканскім этапе алімпіяды. Анастасія Цукун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».